Добрый день, шановное господарство. Тут увесь белорусский народ як один, что там, что тут. Означае 30годдзе кіравання Лукашенком Беларусью. Вось. Давайте адзначым і мы. Але давайте паглядзім на гэта з пункту гледжання, ну, як бы сказаць так, аб'ектыўнага змагання за ўладу. Вось вы, шановное господарство, думалі пра тое, што большасць апазіцыі да Лукашэнкі за гэтыя 30 гадоў гэта абсалютна прамаскоўская і пралубянская публіка. А для Бедзькі з Богданкевічам і Кебіча з Ганчарыкам да бабарыкі з Ціханаўскай. І з Цапкалам. Гэта яны 25 гадоў да мінулых выбараў казалі нам, што нават не да выбараў, а да пратэстаў, которые адбыліся пасля выбараў і набылі нацыянальна-вызвольны характар. Дык вось яны все 25 гадоў казалі нам, што дэмакратыя да нас прыйдзе з Расіі. Ну і што Пуцін мудры палітик, вось, і што Лукашенко падманвае Пуціна, ну і гэтак далей. То бок яны змагаліся за тое, за міласць Пуціна, за тое, каб Пуцін падтрымаў іх, а не Лукашенку. Лукашенко Пуціна падманвае, а яны падманваць Пуціна не будуць. Яны проста як паабяцалі здасці Беларусь, так і здадуць яе з патрахамі. І тады, шановное господарство, я не буду называць далей, хто удзельнічаў у гэтай, так сказаць, гульні супраць Лукашэнкі на баку Пуціна, яны нам все вядомыя. Дык вось, я не маю на увазе здесь тых людзей, которые выявіліся як такія всеядныя, все ядуць. Политики, которые на словах выступали за национальные интересы, на справе дапамагалі Москве. Но я мог бы назвать шэраг асобаў, но не хочется, бо яны у большасці сваёй сядзяць па турмах. І вось гэтыя людзі, сымкнуўшыся супраць Лукашэнкі з лубянскай крэатурай, выявілі сваё неверагоднае глупства, за што цяпер і пакутаюць. І ў турмах, і ў эміграцыі. А лубянскія хітраваны? Нет, яны на свабодзе. І нават яны зараз у атачэнні самазванкі Ціханаўскай. Пры яе двары жыруюць на грантах і спрабуюць нас павучаць, як нам цяпер жыць. Ну, і заадно верцяць той Ціханаўскай, як захочуць. Вось такія мне бачацца наступствы палітычнага змагання з Лукашэнкам у дні, калі мы адзначаем ягонае знаходжанне ва ўладзе, 30годдзе яго знаходжання ва ўладзе. А вы што думаеце? Напішыце ў каментарах, калі ласка.